Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами падкаст футбол паўсюль, а гэта значыць, што з вами Мікіта, Паўлюк і сёння да нас далучыўся Уладзь. Прывітанне, сябры. Вітаю ўсіх, шаноўныя. І сёння, як заўсёды, у апошнія часы мы паразмаўляем пра галоўныя лігі Еўропы, паразмаўляем пра то, у якія сітуацыі трапілі некаторыя клубы, якія крызісы пачаліся, а хто нібы пачаў выходзіць з гэтых крызісаў. Ну і як заўсёды па чарзе пачынаем ад галоўнай лігі Еўропы, пачынаем з Англіі. Ну і там вось нечакана, хаця гэта ўжо вось нейкі час трвае, працягваецца крызіс Манчестер-Сіці. Можа, Холланду не варта было казаць «stay humble». Што думаеце наконт Манчестер-Сіці, бо яны ўжо пятыя, і я думаю, што калі б ці гэта мне, ці калі б я вам сказаў, што пасля 16 матчаў Ноттынгем Форест будзе вышэй за Манчестер-Сіці ў табліцы, я думаю, што да гэтага чалавека пачаліся б вялікія пытанні, ці гэты чалавек здаровы. Ну так, безумоўна, это, напэўна, самая такая нечаканая рэч, што адбываецца зараз у сезоне бягучым, бо што не чытаў, каго з кім не размаўляў, каго не запытваў, безумоўна, Ман-Сіці ізноў жа ідзе фаварытам, як бы у апрыоры не абмяркоўвалась нават і ліг чэмпіёнаў, і АПЛ, безумоўна. І тут я б нават больш тут размаўляў пра тое, што пачатак жа сезона ў іх быў цалкам добры. Яны там Холланд забівае, каманда нясецца, яны ўсіх там перамагаюць. Нават лепей, чым у апошнія гады, я б сказаў. Так, мне так здаецца. І потым вось гэты надлом, які адбыўся, ён увогуле незразумелы. З чаго раптам, што адбылось, што проста каманда пасыпалась. І Слухай, адбылося, што адбылося, Родры зламаўся. Гэта дык Родрыч не было з пачатку сезона, здаецца. Не, ён Родры быў. Але колькі ён 3 матчы згуляў там, здаецца. Не, больш да матчу ж з Арсеналам. З Арсеналам ён траўмаваўся, калі Сіці Арсенал. Вось менавіта, да, і няўжо ўсё было павязана так на Родры. Такая моцная каманда. Цікава, што як некаторыя калі кажуць, што гэта каманда аднаго гульца, хаця, гледзячы на гэты сезон, хочацца і можа нават можна так сказаць. Але вось у мінулым ці там 2 сезоны таму, калі траўма была у Дэ Брёйна, усе таксама казалі, што вось гэта каманда аднаго гульца Дэ Брёйна, бо калі у яго была траўма, адразу вынікі пагаршаюцца. І мне здаецца, што у Ман-Сіці сапраўды столькі лідараў, што калі Холланд атрымае траўму, таксама можна будзе сказаць, каманда аднаго гульца, бо хто тады страляць галы будзе. Холланд жа травмаваўся таксама. У яго мала траўмаў было, і шчыра кажучы, я нягледзячы на тое, што я не падтрымліваю Ман-Сіці, я рады, што вось у Ман-Сіці траўмаў у яго мала, яны працуюць над гэтым. У тым сезоне, здаецца, ён там месяцы 2 прапусціў, это дакладна. 1,5, можа, штосьці такое. Это шмат за сезон. Для яго гэта не шмат. Просто тут, што тычыцца яшчэ вось у Родры, да, я таксама, да чаго я вёў, што асноўная ж праблема Сіці, это ў тым, колькі яны прапускаюць і як яны гэта робяць, як яны прапускаюць тыя галы. А Родры якраз такі быў заточаны больш на абарону, і таму ён усё рабіў. Я бы не сказаў, што ён больш на абарону. Ён рабіў усё. І ў атацы, і ў абароне. Гэта лепшы гулец. Я згодны, што так, гэта ключавы гулец у Манчестер-Сіці, безумоўна, але шчыра, дзіўна, што не павінна быць настолькі дрэнна без яго. Тады ізноў жа, да, я хачу задаць пытанне, наколькі тады Гвардыола цудоўны трэнер, дакладна. Адзін гулец, і што адбылося? Вось ты, калісьці быў Мессі, цяпер Родры. Я не ведаю. Гэта так, жартуючы, канешне, але проста я думаю, што таксама
Манчестер Сіці можа ўжо вельмі цяжка выгульваць так доўга. Яны перамагаюць ужо колькі у 4 сезонах запар. Ну, 4 запар. Так. Я вось хацеў пра гэта таксама сказаць, І што ну хутка ці позна гэта закончыцца і вядома, што гэта можа закончыцца па-рознаму. Ну на жаль для Гвардыёлы заканчваецца гэта так. зацягнуў Гвардыёла з пачаткам абмалажэння склада, што як бы гульцы ўжо ўсё паперамагалі, там зараз жа ж і ходзяць гэтыя чуткі, што і Дэ Брюйна як бы уже сказаў, што ён не будзе працягваць кантракт, ну паедзе там. Ну то бок каманда паціхоньку уже як бы яна свой уже патэнцыял цалкам, мне падаецца, вычарпала і цяпер як бы прыйшоў час просто я бы насамрэч цяжка выгульваць так доўга. Так, у любой каманды, нават самай вялікай, наступае момант, калі яна перастае гэта выгульваць усіх. І маладых гульцоў там хапае, але просто у мяне, шчыра кажучы, так ёсць пытанне ў гэтым сезоне да Гвардыёлы, бо Фодэн найлепшы гулец мінулага сезону, але ён ад самага пачатку вельмі мала гуляе. Так, там былі нейкія траўмы невялічкія ў яго, але ён амаль не гуляе. Па шчырасці, калі ён гуляе, то ён гуляе вельмі кепска. Ён нічога і не паказвае. Што тут Гвардыёлы, як бы, што ён можа зрабіць? Выпускаць як бы кепскага гульца? Не ведаю. Пакуль што я не бачу вынікаў у іншых гульцоў. А таксама, як ёсць пытанні, вось усе маюць пытанні да таго, што Грыліш не гуляе. Грыліш увогуле вось ён учора прайшоў роўна год, як ён без галевых дзеянняў за клуб. Таксама не ведаю. Ён можа там і не гуляе, конечно, шмат. Гэта не заўсёды галоўнае. У якім-то матчы 2 туры назад, здаецца, Грыліш выйшаў і абрэзаў і прывёз гол камандзе. Вельмі часта, калі гляджу меркаванні іншых людзей, кажуць, што ён вельмі часта паказвае добрыя матчы. Ён можа не страляе. Але гэта гулец, который, напэўна, дапамагае камандзе. А тым больш, што гэта ўжо дадатковыя пытанні, што яны купілі яго за 100 мільёнаў, а яны не карыстаюцца ім. Тут цікава наогул, ці пасля гэтага сезону ён застанецца ў Манчестер Сіці. Але гэта ўжо так, гэта пытанне на будучыню трошкі. Просто тут вось цікава, як будзе Гвардыёла, што далей, як бы усе мы чакаем, што рана ці позна ён павінен прыдумаць нейкае выйсце, але гэтага выйсця ўсё няма. Нават у гэтым матчы яны, канешне, не павінны былі прайграць там Юнайтед, хоць і не перамагчы, напэўна, таксама не павінны былі. Але яны ізноў жа прайгралі, і гэта вельмі балючы для іх удар. Прайграць там, Першая параза супраць Манчестер Юнайтед на сваім стадыёне з часоў сэра Алекса. Так, это, і гэта ж там самае галоўнае, якім чынам. Гэта вось такім чынам прайграюць, як па мне, не моцныя каманды. Хаця ў футболе рознае бывае. Рознае бывае, так. Гэта проста прывесці самім сабе, як бы, 2 мячы. І мы яшчэ таксама чакаем на вынікі пасля суду па ўжо не 115, а калі я не памыляюся, 120 абвінавачваннях. Як жартавалі ў нас у чаце, што Ман-Сіці ўсё ведае, яны сліваюцца самі. Так, Гвардыёла сказаў, што цяпер ён яшчэ больш хоча застацца. У гэта я безумоўна веру. Паглядзім яшчэ бліжэй. Хіба пасля святаў ужо ўсё павінна быць зразумела з гэтым. Калі я не памыляюся, бо я чуў, што яшчэ да канца года павінныя ўсё там штосьці павырашаць. Але паглядзім, я, шчыра кажучы, даўно ўжо не чуў нічога пра гэта, таму можа там зараз такая, паўза асабліва. Штосьці прапусціў. Так, а калі мы размаўляем пра тытул чэмпіёна, то Арсенал таксама яны не ў крызісе, як Манчестер Сіці. Але апошнія 2 матчы у іх не атрымалася перамагчы, і яны ўжо
У Ліверпуля таксама адразу скажам, што апошнія 2 матчы не атрымаліся. Але гэта вось павінная была быць магчымасць для Арсенала, каб павярнуцца у барацьбу. А пакуль што ў барацьбе, у якой Чэлсі адмаўляецца, што яны удзельнічаюць, але ўсё ж такі ў нейкай барацьбе яны удзельнічаюць. Што з Арсеналам, што з Чэлсі? Што з Арсеналам? Уладзь няхай скажа. Што з Арсеналам? Ну, з Арсеналам тое, што відавочныя праблемы з атакай, з крэатывам, гэта, ў прынцыпе, цягнецца ад пачатку сезона, так, там паўплывалі траўмы, безумоўна, і такі даволі быў нервовы там пачатак сезона з гэтымі чырвонымі карткамі неабавязковымі, спрэчнымі, і Эдегор вылетаў, галоўны крэатыўшчык, але вось Эдегор вярнуўся, і мы бачым, што ясна, што на адным Эдегоры ты не выйдзеш, гэта мне больш выглядае на тое, як сістэмная праблема каманды менавіта з крэатыўнасцю, і я ускладаю віну у тым ліку на Артэту, таму што, можа быць, я памыляюся, але Артэта так выглядае такім трэнерам вельмі матэматычным, то бок для яго футбол гэта вось як такая матэматыка, і таму яму патрэбны вось як людзі функцыі, такія як Хаверц, который быццам бы і не нападнік, і не паўабаронца, і незразумела хто ён карысны, ён там дапамагае, там выкладваецца, але яго немагчыма прывязаць. Вось Артэце трэба такія людзі функцыі, і калі ў яго ўсё гэта так запраграмавана працуе, як это было ў календарным на пачатку года, калі яны ўсіх там выносілі, то гэта класна. А зараз вось быццам бы ўсё тое самае, яно не працуе. І пакуль не бачна за кошт чаго там трансферы зімовыя, наўрад ці кагосьці яны купяць. І відавочна, што вось аднымі там кутнімі забіваць, вось гэта добра, яны адпрацавалі, гэта класна, там забіваць так вось з кутніх, там не парушаючы правілаў, відавочна, гэта цікава. У астатнім аддаць мяч Сака, і все гэта ўжо супернікі, все гэта даўно раскусілі, і левы фланг не працуе ўжо і каторы сезон, там у Мартинелі ёсць пытанне, ось як Артэта будзе вырашаць, пакуль-то добрае пытанне. У мінулым годзе дапамог Дубай, калі паехалі на зборы, вось вярнуліся, неяк перагрузіліся. Тут Дубая ўжо не будзе, таму прыйдзецца неяк выкручвацца з тым, што ёсць. Так, вось я згодны, што як бы да Арсенала прызвычаіліся ўжо. То бок можна сказаць, што яны ўжо трэці ці чвёрты сезон гуляюць прыкладна ў адным стылі, прыкладна адным складам, як бы, і большасць каманд ужо ведаюць, дзе і як нам трэба згуляць, дзе ў іх моцныя бакі. Яшчэ з вуглавымі там. Мне проста здаецца, што тое ж самае можна сказаць і пра Манчестер Сіці. А што яны кожную гульню штосьці новае прыдумваюць. Я ж пра гэта і кажу, што большасць каманд як бы прызвычаілись. Мне здаецца, што гэта нармальна для топавых клубаў. Яны гуляюць у свой футбол, і Арсенал усё ж такі трэці, і часцей за ўсё яны перамагаюць, у іх атрымліваецца. Назваць гэта сур'ёзным крызісам не можна, вядома. Мы ж не кажам, што... Не, я разумею. Я проста пра тое, што моцныя, сільныя каманды, яны заўсёды гуляюць у свой футбол. І так часам гэта не атрымліваецца. Проста ў Артэты футбол такі, ён вельмі, як не ведаю. Гэта вось больш падобна там на Жозе Мауріньо, да, але апошнім часам гэта не спрацоўвае. Просто, добра, у Мауріньо былі розныя каманды, таму... Я пра Челсі, безумоўна, пра Челсі, не пра МЮ, там, з Тоттенхэмом. Мне здаецца, што Артэта ў гэтым сезоне, што гэта было часткова і вымушана, што ён стаў гуляць у гэты вось такі прагматызм, і што лепей не памыліцца, лепей не рызыкнуць, што як бы лепей не прайграць, чым выйграць. То бок такая вось, можа гэта так груба сказана, але гэта адчуваецца. То бок нейкай такой лёгкасці, там крэатыўнасці не заўважаецца. То бок, што вось ён паспрабаваў, часткова было вымушана, там за праблемаў са складам, вось, і неяк, але гэта негатыўным чынам паўплывала на тое, што як каманда гуляе ў атаку. Я згодны, што лёгкасці няма, бо ў мінулыя сезоны яны
з большасцю амаль з усіма камандамі ім так лёгка даваліся ўсе перамогі. Тут у гэтым сезоне з самага пачатку аж так лёгка не было. Можа, конечно, яшчэ сюды дадацца, што і як бы Ліга чэмпіёнаў стала больш складаная. У тым сезоне Так і больш матчаў. яны маглі там больш ратировать склад, як бы ўсё было вядома яшчэ там як бы ў групе ўжо. А зараз як бы даводіцца выкладацца ўжо ў кожным матчы як бы. Трэба ў топ-8 трапіць. То бок да, магчыма, вось гэта яшчэ адгуляла сваю роль. Таму што не скажаш, да, што Арсенал, мы не кажам пра крызіс нейкі, да, але яны выглядаюць горш, чым вось мінулым сезоне. Я згодны, бо ўсё не так лёгка. Хаця у лізе чэмпіёнаў у іх але безумоўна яны ў гонцы застаюцца па-ранейшаму, ніхто іх не спісвае. Я згодны. А як вы думаеце, ці Манчестер Сіці ўсё яшчэ у барацьбе за чэмпіёнства? Ох, гэта вось мне падаецца ўжо складанае пытанне. Як бы на маю думку, што ўжо не, што будзе ў Англіі новы чэмпіён. Наўрад ці Ман-Сіці можа мне цяжка ўявіць, што Ліверпуль, там Чэлсі і Арсенал могуць такую вось серыю выдаць, як Ман-Сіці. Арсенал в гэтым сезоне я гэтага не бачу. Арсенал мае толькі на 3 пункты больш, але так, Чэлсі маюць на 7 пунктаў больш і Ліверпуль мае на 9 пунктаў і яшчэ адну гульню. Гульня ў запасе. Так. Я таксама не веру ў Манчестер Сіці, хоць яны, вядома ж, как каралі вясны, можна сказаць, так, што яны паказвалі. Яны умеюць серыі выдаваць там па 15 і па колькі гульняў увогуле без паразаў, без згубленняў пунктаў, але мне здаецца, што ўжо магчыма гэты сезон такі ўжо будзе пераходны і далей уже Гвардыёла падпісаў контракт яшчэ на некалькі гадоў і будзе ўжо там змена складу. На год. Мне здавалося до 27-го. До 27-го. На 2? Добра. То бок, да, ось я магу сказаць так, што пра Ман-Сіці можна будзе канчатковую выснову зрабіць пасля Боксінг-дэй. Зараз пройдзе гэты шалёны графік у АПЛ, як бы. Гэта ўжо і больш не матчаў будзе. Пачнецца другая палова. Так. Упрасціць сабе прадказанні, так. Іх яшчэ цікава з Лігай чэмпіёнаў, там таксама не ўсё відавочна. Ой так. Наступны матч супраць ПСЖ, а ПСЖ таксама ў барацьбе наогул на выхад у плэй-офф. Таму яны проста павінныя перамагаць, каб атрымліваць пункты. А калі ПСЖ перамагаюць, у Манчестер Сіці, я думаю, што вось гэта будзе апошні матч менавіта за выхад наогул у плэй-офф. Вельмі складанае там становішча, як бы у Арсенала і Ліверпуля з гэтым як бы ўсё прасцей значна. У Ліверпуля ўсё нават, хаця пакуль што яшчэ не да канца вядома, калі яны адну гульню яшчэ пераможуць, то яны ўжо на 100% будуць з першага месца. Там у іх і супернікі такія ўжо, што яны пэўна перамогуць. Хаця вось з Жыронай яны як бы там, мне падаецца, яны ў такім энергазберагальным рэжыме. Ліверпуля апошнія 2 матчы таксама нелёгкія былі. А я яшчэ хацеў запытацца пра новага трэнера Манчестер Юнайтед Аморім. Вось ён ужо 2 разы ў гэтым сезоне перамог Гвардыёлу, спачатку са Спортынгам, цяпер з Манчестер Юнайтед. Вельмі добрага пачатку не было. Нават проста добрага пачатку не было. Але ўсё ж такі вось гэтым падыходам у матчы з Манчестер Сіці, што Рэшфорд і Гарначо не атрымалі месца не тое, што ў асноўным складзе, яны наогул не атрымалі месца ў складзе, бо захоўвалі сябе не вельмі добра. Як вам ён як трэнер, што вы думаеце пра будучыню Юнайтед? Пакуль складана сказаць, я як бы не бачу там нейкага такога вау-эфекту, але вось перамога над Ман-Сіці, такая эмацыйная, яна ім дапаможа, але да гэтага без шансаў прайгралі там Арсеналу. Цяжка пакуль што сказаць, да і сам Амарым сказаў, што ён
зараз як выявілася, што сітуацыя больш складаная, чым он уяўляў, як ішоў сюды. Ну і Я Ну, думаю, ён же так, так і так сказаў, думае што кожны трэнер, наперадзе который шмат прыходзіў у працы. Юнайтед. Ну, магчыма, да. Таму пакуль што па Марыму складана сказаць. Там як бы і ў лізе Еўропы ўсё ў іх напружана. Ну, перамагаюць, але такія цяжкія перамогі. Да і ў ВПЛ не ўсё вельмі атрымліваецца. Ну, я як бы ад іх і не чакаў нічога сур'ёзнага. Там я не думаў, што это будзе. Не ведаю проста, хто б мог прыйсці і зараз вось Юнайтед падняць з руін. Ну так, я згодны, што я думаю, што ніхто так не зробіць, бо у Таму, Манчестер да, праблема не ў праблема не ў трэнере. А як думаеце, ці Юнайтед трапіць у еўракубкі? Хаця б у лігу Ну, канферэнцыі. на маю думку, павінны, да, як бы павінны яшчэ як бы шмат часу павінны трапляць. Ну, проста ў гэтым сезоне там шмат каманд такія вот як Астон Вілла, Тоттенхэм, Вось вядома, што Ноттингем, да, так, высока. Манчестер Юнайтед на 13-м месцы, але ім да 6-га 3 пункты. Так. Таму як Ну, бы вельмі шчыльна ўсё. Так, павінны праходзіць. На маю думку, павінны. Як бы. ну вось ну, можа і павінныя, тут цяжка, вядома, прадказаць, але Ну, я Астон не Вілла веру, што Ноттингем, Бормут там пратрымаюцца да апошняга. Ну, Ну, да апошняга, вось Ноттингем менш верыцца, чым Борнмут, бо у Борнмуце гэты трэнер ужо, гэта ягоны другі год, яны паказваюць і паказвалі добры футбол у мінулым сезоне, у гэтым яшчэ лепшы. Добра, згодзін. Што? Ну, згодзін, так. Так, і выдатны што сезон. вельмі нават падабаецца, што яны паказалі, што яны і без саланкі таксама могуць атрымліваць вынікі. Тут так, я згодны, што тут проста цяжка прадказаць толькі таму, што мы не чакалі і такіх вынікаў ад камандаў, як Ноттингем, Борнмут, Фулхэм таксама. Да і ад Чэлсі мы не чакалі такіх вынікаў. Не, ну я думаю, што ад Чэлсі амаль усе чакалі, што яны будуць біцца за топ-4. Ведаеш, яны не забралі, у Юнайтед яны месца не забралі. Ну, халера яго ведае. Ну, я не чакаў, што Чэлсі будзе прям ось так зараз. Ну, што настолькі Чэлсі Не, ну добра будзе настолькі гуляць, не, я гэта таксама не вядома. чакаў. Але на топ-4 я думаю, што амаль усе чакалі, што яны будуць Ну, біцца. мы казалі, што вось якраз такі Чэлсі з Юнайтед будуць змагацца там за 4-5 пазіцыю. У гэтым сезоне хутчэй Ну, за ўсё я ў Англіі Юнайтед не будзе ўлічваў у гэтую барацьбу, але ну так, вядома. У гэтым сезоне ў Англіі хутчэй за ўсё будзе 5 лігачэмпіёнскіх мест, таму што яны зараз там ідуць добра, у іх каэфіцыентная табліца. Ну, Манчестер Сіці не вельмі добра ідзе. Ну, Не, ну так, там яшчэ паглядзім. адыгрываецца за іх. Я безумоўна спадзяюся так, што гэта будзе 5 камандаў, але шчыра кажучы, цікава было б паглядзець на Манчестер Сіці ў лізе Еўропы. І ў чэмпіёншыпе. О, гэта яшчэ лепей, так. Добра, мы можам тады... Я толькі хуценька яшчэ скажу, што Вулверхэмптон і Саутгемптон вось некалькі дзён таму гэта два клубы, которые звольнілі сваіх трэнераў. Гэта клубы, которые... Шчыра кажучы, я так хуценька... Мне здаецца, што для Саутгемптона я не ўпэўнены, што гэта добра, што яны звольнілі, бо ўсё ж такі гульня была. Гэта... Ім нават нібы было прасцей гуляць з добрымі камандамі, чым са слабымі. Вось гэта праблема. Вынікаў, на жаль, не было. У Вулверхэмптон таксама ўсё дрэнна. Таму прадказальна яны звольнілі трэнераў. І я думаю, што хутчэй за ўсё гэта две каманды, которые могуць нас заставіць. Хаця з Вулверхэмптон яшчэ паглядзім, бо гульцы ўсё ж такі там не найгоршыя. Калі мы можам, тады мы можам перайсці да Ла Лігі ўжо, і там таксама ўсё вельмі хутка і досыць нечакана змянілася. Яшчэ некалькі тыдняў таму мы маглі б сказаць, што Рэал нічога не паказвае, Барселона
з лёгкасцю ідзе на першым месцы. Але пасля таго, як Мессі сказаў, што яму падабаецца, як гуляе Барселона, яны пачалі губляць пункты. І Пракаркаў атрымліваецца. Так. І цяпер ужо і Рэал на пункт мае толькі на пункт менш, а Атлетыка Мадрид мае такую ж колькасць пунктаў, але гэтыя два клубы маюць на гульню менш. Таму Барселона можа разлічваць на тое, што яны ўжо на трэцім месцы. Нечакана. З Барселонай незразумела таксама, што адбылося. Для мяне нічога нечаканага, напрыклад. Напрыклад, што это маладая каманда, да, і маладая каманда і вельмі інтэнсіўны футбол, і гэта бачна было, што яны пасыпяцца ў пэўны момант. Немагчыма ў такім тэмпе і так оверперформіць цягам усяго сезона. Просто возьмем, напрыклад, апошні матч з Леганесам. Яны павінны былі забіваць як мінімум там 2-3 мячы, але просто матч жыцця выдаў брамнік Леганеса, і яны прапусцілі адзін мяч на 4-й хвіліне, і ўсё, і прайгралі. Гэта такое выключэнне, я не ведаю, яны павінны былі ў гэтым матчы перамагаць, але прайгралі. І вось у іх цягам апошніх там 5 тураў некалькі такіх матчаў, дзе яны стварылі багата момантаў, забівалі, але заўжды прапускалі ці то ў канцоўцы там, і гублялі перамогу. Але сам факт, да, што апошнія 5 матчаў толькі адна перамога і просто вялізны адрыў, яны гэта ўсё разгубілі, і па факту вось наступная гульня Барселона Атлетик Мадрид, і ўсё ўвогуле можа памяняцца, таму што Атлетик Мадрид наадварот у шыкоўнай форме, у іх там здаецца 8 матчаў, там 8 запар перамог ва ўсіх турнірах, і таму яны ідуць просто зараз бліскучая форма, там абарона добрая, атака шыкоўная, там Гризман усе пачалі забіваць. Бачыш, як павернулася, бо пачатак сезону Атлетыка ж наадварот все так крытычна ставіліся, і што каго вы купілі гульцоў на пазіцыі непраблемныя, што там незразумелая такая трансферная палітыка трохі, за Альвареса быццам бы пераплацілі, а то і так яны цяжка ўкатываліся, вось цяпер так. Як кажуць, прыціраліся адзін да аднаго, і зараз Атлетик рэальна выглядае лепшай камандай у Ла Лізе, але мы можам з упэўненасцю сказаць, што гэта яшчэ нічога не азначае. Месяц таму Барселона была лепшай камандай Ла Лігі, а хтосьці нават казаў, што лепшая ў свеце, і зараз мы бачым, што ўсё разгублена. Таму, да, Атлетик зараз выглядае фаварытам, і вось гэты суперматч, што у нас чакае на выходных, абавязкова да прагляду ўсіх заахвочваю, таму. І вось яшчэ ў гэтым пункце можна адразу пра Рэал размаўляць таксама. У Рэала якраз такі ўсё стабільна. Стабільна нероўная гульня, выдаюць, бывае, добрыя гульні, а часам кепскія, абарона пакутуе. Там Белінгем, канешне, стаў забіваць, і гэта вялізны плюс для Рэала. Вінісіус вярнуўся ад траўмы таксама. Яны перамаглі Аталанту ў Лізе чэмпіёнаў, але гэта было штосьці падобнае, вось як яны з Рай Валікана згулялі 3-3 у Ла Лізе. Там магла Аталанта таксама спакойна зачапіцца за нічыю. І Рай Валікана змог зачапіцца за нічыю і забраць такія каштоўныя пункты. І яшчэ хачу адзначыць, што для Рэала заўжды складаны выезд у Валікана. Там ім яны нават калі перамагаюць, але гэта ў іх пастаянна такі галаўняк, вельмі цяжкія перамогі. А ў гэтым сезоне добра, што хоць пункт узялі. Вось такія мае ўражанні, што зараз Атлетыка выглядае лепей за ўсіх. Для мяне трошкі дзіўна, што Рэал так доўга набірае, бо у мінулым сезоне гэта была вельмі добрая каманда, а тут з'явіўся адзін гулец, але Мбапэ, але ён не павінен. Гэта, безумоўна, не Мбапэ паўплываў на тое, што ў них там нічога не атрымліваецца. Гэта праблема ўсёй каманды. Цяжка сказаць. Магчыма, Мбапэ. Я памятаю, мы калі размаўлялі у адным з падкастаў, што як Мбапэ можа паўплываць на Рэал, і я казаў, што такія гульцы, калі прыходзяць, можа, унутраная хімія, ці як гэта назваць, яна можа парушыцца.
Ну, я не ведаю, там былі ж вось это я ўжо глядзеў там нарэзкі, што і Белінгем не звяртае ўвагі на МБП, і як ён злуецца, калі МБП там не аддае пас у відавочных момантах. Ну, вось такія нарэзкі я глядзеў, што яны ёсць як бы. Ну так, Ну, ёсць адчуванне, што ён сваім, ён дакладна пакуль не стаў то там бок у да, ён раздзявальні, што ну, не забітыя вось гэтыя пенальці, яны ж таксама не спрыяюць як бы. І пункты каманд, Напэўна, ну не і спрыяюць, так. да, і паразы вось гэтыя цяжкія, як вот ад Ліверпуля там прайгралі, да. І вось это нічыя, і там яшчэ за тур да гэтага МБП не забіў, таксама згубілі пункты. Ну, не ведаю, магчыма, нават вось прыход, ну, я не кажу, што гэта вось толькі прыход МБП, але гэта можа быць адным з такіх вось дэталяк у вялізным пазлічам, там усё такі. ну пэўны Ну, дысбаланс ён мгм. унёс, мне здаецца. Ну і плюс тое, што Крос сышоў. Конечно, Крос як Так, вось такі Крос, чалавек цэнтра поля, да, вельмі да. сістэма такі важны для чалавека, Просто, вось да, ягоная хто сутнасць. зараз замяняе Кроса? Ну, хто там, Камавінга? Ну, не, ну это зусім іншы гулец, як бы, ну, на маю думку, магчыма, ён там памяняецца. Не здарма ж зараз усе ходзяць чуткі, што Рэал Мадрид паклаў вока на Гравенберга з Ліверпуля. Хаця Гравенберг таксама там 2 сезоны назад лічыўся, ну, хто гэта такі, пераплацілі там. Ну, ўсё хутка мяняецца ў футболе, адзін сезон і ўжо адразу зорка. Крос гэта быў уже майстар-клас на полі, ён Ён быў жывой легендай. Да, ён кантраляваў тэмп, там тое, што трэба было Рэалу. У іх была суператака, і вось, ну, абарона, і вось Крос гэта ўсё мог неяк так звязаць у адно, і ўсё працавала. Таму да, ну, плюс для Ла Лігі, для аматараў Ла Лігі, што вось такая інтрыга зараз закручваецца. Мінус, напэўна, для заўзятараў Барселоны, яны б хацелі, каб усё працягвалася як было, але, ну, хто вось для нейтральных, як для нас, для ўсіх, то гэта цікавая інтрыга. Ну так, Да, гэта заўсёды цікава, калі 3 каманды на чэмпіёнства Да, прэтэндуюць. да. Не часта такое бывае ў у Гішпаніі. Гішпаніі, напэўна. Ну і гэта працяг, ну, не тое, каб працяг, але усе мы ведаем пра фінансавы крызіс у Барселоны. Тут нібы спачатку вынікі былі добрыя і можна было заплюшчыць на гэта вочы, але вось цяпер зноў жа вяртаецца праблема, што і фінансы, і вынікі не зусім. Ну, але будзем глядзець, як будзе выглядаць працяг іх сезону, бо у лізе чэмпіёнаў іх усё вельмі добра, 5 перамог і толькі 1 параза, яны другія. Хаця, шчыра кажучы, калі я забыўся, хто гэта казаў, але неважна. Калі кажуць, што Барселона адзін з фаварытаў у лізе чэмпіёнаў, я, шчыра кажучы, думаю, што гэта нейкі не вельмі смешны жарт, бо... Ну, напэўна, гэта казалі пасля перамогі над Рэалам там у Ла Лізе і Баварыі, калі яны іх там разграмілі адзін за адным. Ну, тады, да, я ж кажу, тады хадзілі такія смелыя заявы, што там Барселона... Ну, ружовыя акуляры Ну, такія. так, гэта вось толькі акуляры такія. Больш дасведчаныя людзі як бы казалі, ну, блін, паглядзіце, гэта маладая каманда, гэта каманда Фліка, мы бачылі, што бывае... Ну, гэта тое ж самае, што цяпер мы скажам, што Чэлсі фаварыт у Англіі або амаль фаварыт, бо яны набралі такі тэмп. Ну, яшчэ некалькі разоў усё можа змяніцца, і гэта я кажу як фанат Чэлсі. Тут трэба цешыцца з таго, што каманда на другім месцы і што яны б'юцца з топавымі камандамі, але чакаць перамогі ў лізе пакуль што рана. Ну, а цяпер змяняем, пераходзім у серыю А, і гэта хіба ў гэтым сезоне хіба пасля Англіі, напэўна, другое месца па цікавасці, бо ўжо не такая сітуацыя, як была пару ці там некалькі тыдняў таму, калі мы апошні раз спаткаліся. Трошкі розніца ў пунктах паміж камандамі павялічваецца, але ўсё яшчэ сітуацыя усе ідуць досць шчыльна. Я адразу скажу, вось мне чамусьці хочацца выказацца пра Ювентус. Я не глядзеў ніводнага матчу Ювентуса, я скажу адразу.
Але гледзячы на вынікі, у мяне паўстаюць пытанні. Гэта каманда, которая ну не шмат страляе, не шмат прапускае. Яны большасць матчаў гуляюць унічыю. Што гэта такое і як наогул такое можна глядзець і ў такі футбол можна гуляць. Ну так, ёсць такая як бы праблема гэта ці не праблема, не ведаю, там уже пачалі параўноўваць гэты Ювентус з тым Ювентусам, што быў у тым годзе пры Алегры. Ну, хтосьці кажа, што яны паспяшались там з Мота, што ўсё ж такі гэта занадта малады трэнер для такога клуба, там але не ведаю, ну спачатку ў яго як бы быў добры старт, яны там забівалі і безумоўна ўсе там прыгадвалі, як ён з Балоніяй цудоўна гуляў. Ну, Ювентус, напэўна, большы ціск і цяжка патлумачыць, як у іх такое атрымліваецца, але яны сапраўды не забіваюць шмат галоў, не гуляюць у там нейкі вельмі відовішчны футбол. З Венецыяй у апошнім туры яны павінны былі прайграць увогуле. Там проста нейкі такі левы пенальці на апошніх хвілінах. Ну, мяч у руку проста трапіў там. Не было ні ціску асаблівага, нічога, проста мяч у руку трапіў, яны як бы ўратавались. Ну, Ювентус дакладна не гатовы для барацьбы з Інтэрам. Просто цікава, што калі мы паглядзім на лічбы, толькі на лічбы, у Напалі сітуацыя такая ж самая, але яны перамагаюць. Ну, Напалі трэніруе Контэ проста. Мы ведаем, Контэ ўмее, гэта яго стыхія. Мы ведаем, што Контэ не трэба шмат галоў. Ну, яго гульня это іншая. Забіць адзін гол і засушыць гульню. Ну, як бы так, калі казаць груба. То па Напалі ніякага здзіўлення. Мы прыкладна тое і чакалася ад Напалі, што і то, ну, як бы яны не бачацца для мяне як бы там не той што фаварытамі. Ну, удзельнікамі, магчыма, яны будуць за Скудэта, але ну, яны Інтэру прайграюць проста відавочна. Тут уже калі разглядаць галоўнага канкурэнта для Інтэра, то это Аталанта. Ну, Напалі, хутчэй за ўсё не, з-за таго ж, у які яны футбол паказваюць, што вось у апошнім туры, дарэчы, я глядзеў другі тайм цалкам, калі яны судзінае загулялі. Таксама, там 3-1 лік, але гэты лік, ён, ну, падманвае вас, таму што калі паглядзець футбол, там усё было вельмі напружана. Другі гол таксама там можна сказаць затаўклі ў варота, там Нерес просто пабег, яму пашанцавала са скокамі, там з рыкашэтамі, і вось гэты другі гол усё вырашыў, калі яны выйшлі наперад. Але гульня была цалкам роўная, Удзінэзэ гуляў на нічыю, таму ну у Напалі праблемы безумоўныя. І вось ну Ювентус это штосьці падобнае, только у Ювентуса магчыма у больш горшай форме. Менш атрымліваецца. Ну няма такіх гульцоў, як там Лукаку ў этой форме, там недрэнна сябе паказвае, там Кварцхелія, да, ось, ну няма больш такіх, там у іх больш маладыя гульцы. Ну і Мота, ўсё ж такі Мота па досведу прайграе як бы Контэ. Таму да, вось ну у што тычыцца серыя А, я б тут сказаў, што Інтэр, вось яны у панядзелак разграмілі Лацыо 6-0. Ты глядзеў гэтую гульню? Я проста не глядзеў, як так атрымалася. Это Лацыо такі кепскі быў? Ну, не тое, што ён такі быў кепскі, гэту гульню лепей было б не глядзець, канешне. Там да 40-й хвіліны ні аднаго моманту не было зусім. Ну, то бок, вось, ну, катаюць каманды мяч, потым Інтэр забівае адзін гол і напрыканцы другі. І гэта такі, мне падаецца, быў дызмарал, удар балючы маральны для Лацыа, што у другой палове яны проста як бы пасыпались. Ну, Інтэр, я ўжо казаў, мусіць уже паўтараюсь, можа камусьці ўжо гэта абрыдла, што Інтэр гэта такі Ман-Сіці апошніх часоў. Ён тут можа там быць зараз і на 3-м, і на 5-м месцы, але гэта фаварыт. Яны безумоўныя фаварыты на перамогу ў серыя А. Якая б не была там крутая зараз Аталанта, Інтэр гэта, ну, фаварыт просто. І там уже і Інзагі кажа, што вы не хвалюйтесь, у нас тут усё распісана, у нас тут нейкія ёсць найноўшыя там графікі, мы там усё разлічылі, калі лепшая у каго форма, мы спакойна можам. Вось, ну, яны ж, што яны зрабілі ў Лізе чэмпіёнаў? Яны па факту далі адпачыць усім гульцам, таму што ім было важна перагуляць у серыі А Лацыо.
І яны у Лізе чэмпіёнаў спакойненька далі, ну, выпусцілі не той, што там другі склад, але такі не асноўны. І прайгралі Байеру. Гулялі на нічыю. Яны відавочна выйшлі на нічыю гуляць з Байерам, але не датрывалі трошкі. Ну, таму што ў Інтера як бы это такая каманда кампутару, іх там усё разлічана. Ну, па іх жа словах. Не магу сказаць, што я там прям сачу за Інтэрам, але ну тое, што даходзіць да мяне. Вось. Ну, Інтэр галоўны фаварыт, і вось для мяне адзіная надзея гэта вось Аталанта. Бліскучая Аталанта. Я ж кажу, нам самы час заўсёдзіць за яе, каб яны выйгралі серыю А. Гэта была б сенсацыя такая крутая. Ну, гэта б усе парадаваліся, Да, акрамя да. заўзятараў Ну, Інтэра. самае цікавае, што яны гуляюць у прыгожы футбол, хаця вось у апошнім туры ім было складана там, але ну яны перамаглі. А тая ж Фіярэнтына таксама складаны матч, ну, прайграла Балоні і трошкі як бы адкацілася. Ну, вось у серыі А я б вылучыў это Аталанта, Напалі і Інтэр. Хутчэй за ўсё яны будуць там як бы змагацца за чэмпіёнства. Мне хочацца Пра Рому можаце паразмоваць. можна пра Рому, калі ёсць што сказаць. Я толькі хачу хуценька сказаць пра тое, што я вельмі цешуся за вынікі ДХ, бо гэта брамнік, который адпачываў і ніхто не хацеў яго браць. Але Фіярэнтына паказвае, нягледзячы на тое, што ў апошнім матчы яны прагулялі, але была вельмі добрая серыя, калі я не памыляюся, з 5 ці там 6 перамогаў. Не, нават больш. Там было, Мне здаецца, 8, 8. Так. 9 было, здаецца, хто больш, да. Так. Здаецца, 9 было. І яны ўсталявалі рэкорд клуба, там, гістарычны, там, Так. 29. І у вялікай колькасці матчаў менавіта ДХ таксама дапамагаў. І я шчыра спадзяюся, што ну, гэта не ягоны Фіярэнтына, гэта не ягоны ўзровень, усё ж такі. Я спадзяюся, што нейкі лепшы клуб таксама захоча яго выкупіць, і я спадзяюся, што Фіярэнтына на гэтым добра заробіць. Ён увогуле прыгажун, канешне. Это вось такі быў ідэальны клуб для перазапуску кар'еры. Ён шансам сваім скарыстаўся, ну, пакуль што там на дадзены момант карыстаецца на 200% просто. Вось, ну, гэта заслугоўвае павагі, Ну да, безумоўна. у Фіярэнтыны зараз так склалась, што ў іх там усё добра як бы спалучылась. І вось это паражэнне ў апошнім туры ад Балоніі, яно не павінна зводзіць у зману нікога, таму што Балонія зараз добрую форму набрала. Яны ўжо падбіраюцца да топ-6, як бы ім было складана, што яны там выйшлі ў Лігу чэмпіёнаў. Ну, зразумела, што гэта не каманда для Лігі чэмпіёнаў, ім вот у Лігу Еўропы, ну, гэта іхняе месца. І Ліга чэмпіёнаў з іх вельмі шмат высмактала сілаў, як фізічных, так і эмацыйных, але зараз Балонія як бы набрала такую добрую форму, і там тое, што яны на сваім полі перагулялі Фіярэнтыну, гэта ну там не сенсацыя, на дадзены момант менавіта. Ну і Фіярэнтыне просто не пашанцавала, што ў такі складаны перыяд якраз такі для Фіярэнтыны, што яны і там як бы змагались, і напэўна уже на іх ціснула вось гэта псіхалагічнае, што мы тут уже усталёўваем рэкорды, там лічы там 100гадовай даўніны і ўсё такое, і ну ім было складана, і вось гэта паражэнне можа нават пойдзе ім як бы на руку. Таму ўсё з Фіярэнтынай ўсё нармальна ў гэтым плане. А пра Рому ёсць пару словаў, што сказаць, ці Ну, пра Рому там ўсё вельмі кепска, там і з Доўбікам сур'ёзныя праблемы, і Раньері як бы прыйшоў. І вось я глядзеў таксама гульню з Кома, і зноў жа я кажу, я гляджу ў гэтым сезоне, напэўна, там 6-ю ці 8-ю гульню ў серыі А Ромы, ну, цалкам. І я кожны раз шкадую аб гэтым і кажу, напэўна, больш не буду. І з Комай гэта было проста жудаснае відовішча. Там Рома нічога не паказала проста. Ну, за Комай, зразумела, цікава назіраць, асабліва за Фабрэгасам, як ён там па броўкі скача, ён там махае рукамі, там, ну, это рэальна, ён там, быццам бы на полі 12 гулец, і Кома білася, яны малайцы, цалкам заслужана. Яны там у канцоўцы, правда, забілі 2 галы, але, ну, цалкам заслужаная перамога, тому што ну Рома зусім нічога не паказала. І Доўбік выйшаў у другой палове, там, здаецца, не памятаю, ну, карцей, там, паўгадзіны ён дакладна адгуляў, і яго проста разнесла італьянская там прэса, што, ну, што гэта такое, як бы там не тое, што ні аднаго дотыка ў штрафной, там, можа, за матч увогуле было 2 ці 3, і кожны раз ён губляў мяч. Ну, карцей, у Ромы там вялізныя праблемы.
не ведаю, там за выжыванне яны будуць змагацца ці што, ну не ведаю. Пакуль што там усё вельмі кепска. Трэці трэнер, я ж кажу, там Ну, тут да кіраўніцтва яшчэ вялікія пытанні. там Там же ж, да, кіраўніцтва галоўная не праблема надта это цяміць што па ходу, што яны робяць і да, навошта да. яны робяць. І гэта вось трэнерская вся гэта ліхалецце з трэнерамі, гэта вельмі, канешне, ну, і самі давялі да такога, і што раньеры прыйшлося дзёргаць чалавека там заслужанага, і каб абы было каму трэніраваць. Ну, вось Ну да, Дэросі да. яны пагналі, мне здаецца, не варта было ім Дык, ну, адпускаць Дэросі. мы ж памятаем, як Дэросі сышоў, і там пратэсты, і зараз нават яшчэ там, і, ну, Мгм. фанаты час ад часу, типа, прыгадваюць гэта, што вы, типа, нарабілі, і выказваюць словы падтрымкі, як бы, Дэросі. Ну, вось, як бы. А раньеры прыйшоў, як бы, ён, хутчэй за ўсё, ну, паглядзім, канешне, там яшчэ праз месяц-два, ён Доўбіка не бачыць, як бы, у сваёй, як бы, тактыцы. Ну, не, а хаця Доўбіка куплялі за вялікія грошы, як там асноўнога нападніка, Дэросі менавіта хацеў яго. Ну і Ну так. зразумела, што калі ідуць такія перабудовы, вось трэці трэнер, там, блін, не прайшло і паловы сезона. Там Ну, кожны будзе прыходзіць і казаць, да, гэты да. гулец не для мяне. Не, ну, у Роме гэта Ну, цырк, і Доўбыка яны шкада, канешне, што Доўбык, у яго такі быў выбар, куды пераходзіць, і вось, ну, пакуль выглядае на тое, што не туды ён перайшоў, куды варта было. Ну да, ён памятаеце, калі пераходзіў у Рому, сказаў, за яго ж змагалась Атлетыка і Рома. Ён выбраў Мгм. Рому і сказаў, што Рома гэта большы клуб, чым Атлетыка. Ну, мы бачым, што Атлетыка зараз Ну, змагаецца. так. Не, ну хаця я не ведаю, у якім сусвеце Рома большы клуб, чым Атлетыка. Ну, калі мы кажам пра вынікі ў апошнія часы. Ну, не Эм, ведаю. Так. Ну, калі б ён пераходзіў у Атлетыка, ён бы сказаў, што Атлетыка большы клуб, чым Рома, так што это проста Ну, точно, жаданне да, спадабацца да, новаму паліткарэктна. клубу і заўзятарам. Ну да. Ну і можам перайсці да апошняй лігі на сёння, Бундеслігі. І тут насамрэч у апошнім матчы, ну, не цяжка сказаць, што ўсё хутка змянілася, але ўсё ж такі Баварыя прагуляла, але мне здаецца, што першы матч, так, дакладна. Але мне здаецца, што ўсё ж такі больш важна тое, што Байер Леверкузен выглядае вельмі добра. Яны перамаглі 4 апошнія матчы. Яны таксама прагулялі толькі... Розніца паміж Байерам і Баварыяй гэта тое, што ў Байера на 2 нічыі больш. І, ну так, Баварыя, як заўсёды, больш страляе, менш прапускае. Але Байер таксама ў добрай форме, і мне здаецца, што яны будуць біцца і будуць біцца да канца. Так, безумоўна. Вось... Мне здаецца, што вось на мінулым падкасці неяк так ранавата каранавалі Баварыю. Здаецца, што ўжо што няма ніякай інтрыгі там, і што ўсё ўжо па-любому Баварыя чэмпіён. Ну, вось, мабыць, паспешліва гэта было. Ну, там просто, ну да, мы, можа, грышым як бы гэтым, але тады у Байера была просто такая форма, што... Ну, мы ўсе памятаем Байер той мінулагодні, мы ж не памятаем Байер на працягу 5 апошніх гадоў. Ну, мы Ну, так. мінулагодні Байер прыгадваем, які там нікому не прайграваў. А тут у іх была такая кепская форма, што, ну, яны разгубілі там як бы шмат пунктаў, і ў лізе чэмпіёнаў у іх не ўсё добра, а зараз у іх наадварот. І мне падаецца, вось гэты пад'ём, які Алонса арганізаваў якраз, мне падаецца, тут галоўная заслуга як бы Алонса. Ён там перабудаваў трохі каманду, выпусціў там тых людзей, якія не гулялі, яны там пазабівалі шмат галоў, і Байер жа ж, галоўная падзея для іх адбылася, што яны ў Кубку Германіі выбілі Баварыю менавіта. І я думаю, яны атрымалі просто такі імпульс упэўненасці. І менавіта Алонса, я думаю, на гэтым зрабіў як бы націск. Ён сказаў, што паглядзіце, вы засталіся ўсё той же камандай, якая ў тым сезоне ўсіх там перагульвала і тую ж Баварыю. І мы іх зараз перагулялі, як бы, ну, давайте працягваць змагацца, як бы. Там ж усе гэтыя чуткі, што ён сыходзіць, таксама не гуляе на карысць каманды. Але, мне падаецца, Алонса знайшоў словы для сваіх гульцоў, і вось яны ўжо, як бы, ну, 4 пункты, гэта невялізны адрыў.
ад Баварыі. І пры тым, што ў Баварыі як бы апошнія матчы не вельмі складваюцца, так мякка скажучы. Яны там, конечно, набіралі нейкія пункты, але ўсё было вельмі цяжка. І тут яны прыехалі к Майнцу, а Майнц гэта такая каманда ў Бундеслізе, якая гуляе там у самы непрадказальны футбол, вельмі вясёлы, асабліва на сваім полі. Недарэмна ў іх клікуха там карнавальнікі, што Мгм. ну, яны просто Баварыя прыехала, окей, будзем гуляць у атаку, як там, не ведаю, як Сан-Паўлі. Всё, яны пагналі там. І яны гулялі рэальна лепей за Баварыю, яны цалкам заслужана перамаглі. Баварыя там гэты свой адзіны гол забіла ў канцоўцы і там, ну, гэта ўжо маглі б, канешне, это ж Баварыя магла, каб быў Кейн, напрыклад, да, яны б маглі зраўняць яшчэ ў канцоўцы. Але, ну, Майнц заслужыў перамогу, і вось дзякуючы этаму Майнцу у нас так аднаўляецца інтрыга, ну, вельмі сур'ёзна, таму што там месяц таму, ну, Баварыя ідзе без паражэнняў, шмат забівае, Кейн там усталёўвае чарговыя рэкорды, там хітрыкі, і яны мала прапускаюць. Ну да, і ўсе такія, ого, типа, вось это кампаньоны паклікалі. Ну, а зараз вось наадварот, там Айнтрахт Франкфурт сваліўся, і там яны прайгралі Лейпцигу, то калі яшчэ месяц назад мы казалі, што Айнтрахт, напэўна, там штосьці паспрабуе зрабіць, але, ну, зараз мы бачым, што Байер — это адзіная, напэўна, сіла, якая Ну штосьці і, можа. канешне, хочацца таксама трошкі сказаць пра Барусію, которая просто яны не зразумела, што яны такое ў гэтым сезоне. Яны Ты пра Дортмунд? так, Ну, Э, пра Дортмунд. бо яны часам паказваюць неверагодныя вынікі ў добрым сэнсе, а часам не ў вельмі. Ну, збольшага яны паказваюць, канешне, не вельмі вынікі, калі вот ужо так абагульваць. Не ведаю, добрым вынікам ж не назавеш там тое, як яны з Рэалам згулялі ў Лізе чэмпіёнаў, безумоўна, не. І, ну, апошнія матчы таксама, ну, складана, там усё складана, мне падаецца, з трэнерам. Ім ужо цяжка Так, нават у Лігі чэмпіёнаў Шахін не трапіць. зразумела, што такое ўражанне, што гульцы Шахіна не надта разумеюць, што ён хоча ім, якую Да, тактыку, як гэта хоча, каб яны гулялі. ёсць такое. Вось нават апошні матч з Хофенхаймам, ну, там, як бы, Хофенхайм там не самы, канешне, слабы супернік, але гэта, ну, звычайны середняк на дадзены момант Бундеслігі. І Барусія, ну, не паказвае футбол на сваім полі, каб перамагчы. Яны забілі, да, прыгожы гол забілі, але гэта быў такі адзінкавы, можна сказаць, момант. І як бы Хофенхайм пасля таго, як яны прапусцілі там на 47-й хвіліне, яны увесь гэты час Хофенхайм намагаўся адгуляцца, а Барусія выключна гуляла там на ўтрыманне і там зрэдку выбегала ў нейкія контратакі. Таму, ну, Барусі, канешне, быў складаны вось гэты матч у Лізе чэмпіёнаў з Барселонай, які яны таксама прайгралі 2-3 на сваім полі. Магчыма, ён як бы іх там трохі выбіў. Але наадварот, мне падаецца, пасля такіх вынікаў трэба, ну, ў чэмпіянаце перамагчы. Ну, не было бачна, што Барусія як бы хоча перамагчы там. Таму, ну да, Барусія незразумелая для мяне зараз каманда ў Бундеслізе, я не ведаю. Ну, яны яўна горш выглядаюць за Айнтрахт, там за той же Штутгарт у апошніх вот матчах. Там Лейпциг аднаўляцца пачаў пасля там просто нейкай жудасці. У Лейпцига зараз Штосьці ў Лізе чэмпіёнаў, канешне, гэта просто катастрофа ў Лейпцига. Ну да, так я ж вось кажу, для Лейпцига зараз скончацца гэтыя пакуты ў Лізе чэмпіёнаў, і яны хоць засяродзяцца там на Бундеслізе, бо, ну, у Лізе чэмпіёнаў іх просто ўсё там валілась з рук, і, ну, яны У просто іх зараз гуляюць. шмат цяжкіх супараў было, шчыра кажучы. Вядома, што і так заўсёды, ну, трэба хаця б унічыю згуляць штосьці, але там 0-6 ідуць, гэта катастрофа. Ну да, ну таму як бы ў Бундеслізе, не ведаю, вось у гэтым годзе там шмат цікавых каманд, вось і Айнтрахт Франкфурт, і там той же Фрайбург добра выглядае. І вось Майнц перамог Баварыю, яны ўжо на 7-м месцы, так, ну, дзіўна трохі. Хаця такая каманда безбашаная, яны там, ўсё, пабеглі, весёлы такі футбол. Ну, тут цяжка просто вот на конт Майнца прадказаць, дзе яны будуць, што яны будуць, ну просто нерэальна. Як бы, калі мы бачым там Байер Леверкузен цяперашні, то мы разумеем, што да, яны там за топ-4 стабільна будуць змагацца, там, а калі ўсё пойдзе добра, яны могуць зараз ізноў навязаць барацьбу за чэмпіёнства. Франкфурт выглядаў добра, апошніх 2 матчах трохі там у іх, магчыма, скончылі сілы ці што, але, ну, варта зразумець, што ў Бундеслізе зараз будзе добрая паўза, і каманды
звычайна Мгм. пасля паўзы гэта трошкі іншыя каманды, чым былі ў першай палове сезона. Таму, ну да, за Германіяй будзем назіраць вось уже пасля паўзы, там будзе цікава паглядзець, хто як падыдзе да другой часткі сезона. Будзем спадзявацца на барацьбу Байера з Баварыяй, як бы, бо месяц таму інтрыгі не было. Зараз яна хоць трошкі ёсць. Не, ну хочацца, каб у Нямецчыне таксама вось стала цікава, бо гэтыя апошнія гады нават больш за дзесяцігоддзе, можна сказаць, дамінацыі Баварыі ў Нямецчыне. Я разумею, што для Баварыі гэта добра, ім усё падабаецца, але для футболу ў краіне гэта не вельмі добра. А тут вось з'яўляецца... Тут таксама пытанне на як доўга, бо пакуль што гульцы застаюцца, пакуль што трэнер застаецца, але якая будучыня будзе ў гэтага клубу, пакуль што невядома. Тут таксама будзе цікава паглядзець на плэй-оф, на Байеру плэй-оф. Паглядзім, як далёка ў іх атрымаецца прайсці, бо, ну, безумоўна, гэта вельмі добрая каманда, которая яны могуць, яны ў стане перамагчы кожную каманду. А як там будзе, як у Ну, іх дарэчы, атрымаецца? да, Байер Леверкузен же ж у лізе чэмпіёнаў яны лепшая нямецкая каманда. Яны, як бы, ну, там яны блізка з Дортмундам і з Баварыяй, але ўсё адно, як бы, па той жа гульне, якую яны паказваюць, ну, яны лепш выглядаюць там за Мгм. Дортмунд Так. і за Баварыю. Таму, як бы тут можна сказаць, што на Леверкузен спадзеваў у нямецкіх там прыхільнікаў футбола. Не, ну гэта ўжо не зусім так, канешне. Ну, не... Ну, я трохі Так, жарт. так. Але тут таксама ну, цікава вось, хто атрымае гэтае топ-8 месцаў у лізе чэмпіёнаў, хто згуляе. Вельмі важна, што гэта будзе проста нават менш матчаў гуляць трэба, і гульцам трэба адпачываць. Гэта ў сённяшнім футболе гэта важна. Ну, да, варта дадаць, што ў лізе чэмпіёнаў як бы будзе зараз там месяц паўзы, вось, і уже ў студзені. Толькі месяц, бо раней гэта было больш часу. Ну да, будзе месяц як бы паўзы, і потым па факту не будзе паўзы пасля гэтых 2 матчаў групы, і адразу пачнецца 1/16, Так. а потым 1/8. Той, хто не трапіць у 8 лепшых, у іх увогуле, можна сказаць, не будзе паўзы. Яны будуць рубіцца і рубіцца. Таму да, тут апошнія туры. І самае цікавае, што не. Это ж на этом тыдні Ліга канферэнцый, да, будзе апошні тур. Мгм. Да. Так. Ну, про Лігу канферэнцый спешл запішем. Ну, Халядны спешым. а тут вось прыйшла навіна, што Вінісіус прызнаны найлепшым гульцом па версіі FIFA у гэтым годзе. Не ведаю, што гэта для яго значыць. Думаю, што для яго гэта вельмі важна, гледзячы на ягоную рэакцыю ў залатым мячы. Думаю, што гэта вельмі... Усе чамусьці хочуць залаты мяч. Нават ад Мбапэ. Я менш яго бачу падзеяў на полі добрых, чым слоў, што ён кажа, я хачу залаты мяч. Ну, чувак, так і гуляй футбол. Лігу чэмпіёнаў не хачу, а залаты мяч хачу. Да. За зборную Францыі гуляць не хачу, бо я сканцэнтраваны на атрыманні залатога мяча. Это ж ненармальна зусім. Ну, ладно. Праблемы Мбапэ і Рэала пакінем ім. І Вінісіуса таксама. Ну, я думаю, што на гэтай навіне і можна закончыць, калі хтосьці... Ёсць вам штосьці яшчэ дадаць, ці не зусім? Мне здаецца, што мы пра ўсё размаўлялі. Добра пра ўсё пагутарылі, як бы. Пра Лігу ж адзін не будзем размаўляць. Ну так, мы выбачаемся перад французскім чэмпіянатам, але не сёння. Так, і вялікай колькасцю фанатаў гэтага чэмпіянату. Так, я думаю, што на гэтым усё. Мы, як заўсёды, будзем сачыць, мы, як заўсёды, будзем запісваць таксама нашыя думкі пра гэтыя лігі, пра галоўнае, што адбываецца ў еўрапейскім футболе.
Ну, а пакуль што мы вас заставім, можаце падумаць, напісаць нам пра свае нейкія думкі вашых клубаў, которые вы падтрымліваеце. Таму дзякуй за ваш час. Будзем пісаць і размаўляць пра футбол. Дзякуй усім. Дзякуй, сябры, за ўвагу, да пабачэння. Дзякуй, всім зычу добрых святаў, пачуемся.